Сябры, прывітанне ўсім, з вами Янка Драшенко, за камерай Розмарынка. І мы выйшлі ў Пінск, каб даведацца, наколькі добра пінчукі ведаюць беларускія словы. Давайте пачнем. Александр, добрый вечар. Итак, хмарачос. Так, хмара это туча. І ён чэша гэтыя тучы. Кто это такой? Это небоскреб. Что такое Шкода? Шкода это, Ну, вось кажуць, вось ты шкоднік. Нарабіў чаго? непослушный. Ну да, ущерб, непослушность, да, дзякуй вялікі. Іван самолет. Диван, самолет. Ковер самолет. Дзякуй. Поспехаў вам, радуйся нас далей. Прывітанне, дзяўчыны, як тебе клічуць? Настя. А цябе? Яна. Итак, Настя, Яна, першае пытанне. Крывасмок. Клещ. Амаль, не. Ось ёсць кроў, і ён яе смокча. Кровопийца. Конік. Кузнечик. Правильно. Вы бачили? Перший, хто сказав, що гэта не лошадь. До речі, да? І самое смешное, здається, слово для тих, хто не веде беларускую мову, писка. Мордочку. Дякую, великий Яна, Настя, ви лепшие. Сябры, ось такое атрымалася відэа. Дзякую Розмарынкі і дзякую усім тым, хто паўдзельнічаў. У каментары пішыце, што яшчэ запытаць у пінчукоў па-беларуску, ставце падабайкі, каментуйце і падпісвайцеся. Да сустрэчаў!